Добрага. Мы з Украіны. Я з беларускім акцэнтам. Яшчэ учора я была на адным з форумаў і класна праводзіла час. І я разумела, што нядзеля ў мяне будзе трындзець якая цяжкая, таму што валанцёрка, таму што ёсць пытанні па юрыдычных справах. І карацей, я разумела, што ў нядзелю я ніфіга зноўку адпачываць не буду. І што вы думаеце? Першыя гадзіны дня я не магу з ложаку выбрацца, таму што я разумею, што валанцёрку з мяне знялі, таму што ўсё парішалі, і гэта афігеннае пачуццё, таму што я чакаю вантаж, я чакаю інвойсы, я чакаю вось гэтую транспарціроўку па крапках збору, таму што ўсё прыходзіць у адну крапку, потым ты гэта падзяляеш, робіш дакументы, раскідываеш, праплочваеш. Карацей, такой дзень заняты ў дакументах, а раніцай мне сёння патэлефанавала моя сакратарка і сказала: а ўжо ўсё парішалі. І я, карацей, разумееце, я такая нейкая разгубленая. Я разумею, што ў мяне быў нейкі такі велічэзны масіўны шматок працы, якой адсутнічае, і я такая: агов, а што мне цяпер рабіць? Адпачываю з вамі. Учора паганяла крышачку збор нашых брэцікаў. Стэбнікам дапамагаем у Фейсбуці, я рэпост зробила, туди закидайте трошку, тому що хлопці просто зашиваються також з роботою, знають, що їм потрібна підтримка. Я також прийняла в цьому участь. Ось, хотіла поділитися добрим настроєм. Пойду зараз, напевно, приготую їжу, займусь тим, чим люба жінка мусить займатися. Вчора зробила болтушки для наших хлопців, тому що їм потрібно імунну систему так само підтримати. Крутей, нейкий такий день сьогодні планувала одно, а зараз інше. Тільки що розмовляла зі своєю сябровачкою і кажу, волонтерство – гэта класно, тому що гэта стан легкої припиленості, але вельми цікавий. Так що, сябри, позитивчику, загорніться у ковдру любові, тому що життя, так, яно складане, але нам на допомогу приходять цудовні люди. І ось перша година дня ти у ложику і соображаєш, а що тобі робити далі? Гэта суперова. Усіх люблю. Зараз розкидаю відос з подякою кожному, хто дапамог арганізаваць, прывезці, адгрузіць. Гэта неймаверна класна, калі вось гэты ланцужок дапамогі, ён наладжаны і ўсё ідзе роўненька. Вось. І хтосьці о першай гадзіне дня не можа адарваць дупу ад канапы і зразумець, а што ж рабіць далей. Всіх абдымаю, усім добрага дня і памятайте, Україна понад усе і Білорусь перад усім.